Живое рэчыва, уся яго разнастайнасць на нашай планеце выконвае 4 асноўныя функцыі. Першая з іх – энергетычная. Другая – акісленно-аднаўленчая. Третья – газовая. И четвертая – энергетичная. На кожнае пытанне настаўніка біялогіі 11-класніца Фядорскай сярэдняй школы Віка Цярлецкая без падрыхтоўкі адказвае ўпэўнена і дакладна. Яно і зразумела, хімія і біялогія – любімыя школьныя прадметы. Кажуць, што царыца навук матэматыка, але, мабыць, і хімія, і біялогія могуць паспаборнічаць з гэтым прадметам, таму што няма, канешне ж, непатрэбных прадметаў, нецікавых прафесій, але менавіта прафесіі медыцынскага накірунку дапамагаюць чалавеку быць здаровым, а што можа быць найважнейшым у нашым свеце, чым здароўе. І я мяркую, калі вывучаць гэтыя прадметы, то можна дасягнуць ступені добрага медыка, біяфармахіміка ці правізара. Мяркую, гэта будзе важна як для людзей, так і для мяне. На Століншчыне Віка Цярлецкая сапраўдная гераіня. Рэпетыцыйнае тэсціраванне па біялогіі здала на 97 балаў, па хіміі наогул 100. А па беларускай мове і літаратуры вышэйшы вынік аўтаматам за рэспубліканскую алімпіяду, на якой Віка перамагае 3-й год запар. Прычым па кожным з прадметаў рыхтуецца сама, без рэпетытараў. Hast du deinen zukünftigen Beruf schon gewählt? Ja, ich habe meinen zukünftigen Beruf schon gewählt. Ich möchte in der Zukunft Ärztin zu werden. Ja, und warum Ärztin? Das ist ein sehr schöner Beruf, aber warum? Das ist ein schöner Beruf. Und was meinen Sie danach? З пачатковых класаў дзяўчынка дэманструе проста фенаменальную памяць, неверагодную прагу да вучобы і мэтанакіраванасць. Як вынік, у свае 17 Віка мае статус і адкрыццё 2016 у галіне адукацыі і навукі, абсалютнай пераможцы рэспубліканскай алімпіяды па беларускай мове, стыпендыята спецыяльнага фонду прэзідэнта Беларусі. Дзяўчынка сапраўды незвычайная, сапраўды гэта зорачка, вельмі працалюбівы, напорысты, мэтанакіраваны, арганізаваны чалавечак, таму што ўсё ў яе размеркавана, ну і зразумела вялікае жаданне працаваць, вялікае жаданне перамагаць. Між тым, галоўная Вікіна мэта не проста перамагаць у спаборніцтвах. Усё гэта, каб стаць біяфармахімікам і дапамагчы цяжка хвораму на психічную хваробу 20-гадоваму брату. Лекарства уже не помогают, самые дорогостоящие, самые какие, что мы только им не пробовали. На данный момент он находится на лечении в Городищенской, Брестской областной психиатрической больнице. Уже в последнее время нам сказали, что это не гостиница, и оформили на социальную койку. Социальная койка стоит 500 рублей в месяц. Адзінае выйсце сёння Наталья Васильевна бачыць у магчымасці ўладкавання хворага сына ў дом інваліда ў Пінску, з чым сёння, па словах жанчыны, таксама існуе складанасць. Ну а Віка верыць, галоўнае хутчэй вывучыцца, і тады яна абавязкова вынайдзе выратавальныя лекі для любімага браціка.